У Менску одну з вуліцаў плануюць назваць у гонар супрацоўніка КДБ Дмітрия Федосюка, які загінуў у верасні 2021 года падчас затрымання менскага IT-спецыяліста Андрэя Зельцера. Праўладныя блогеры і прапагандысты неаднаразова заклікалі назваць адну з вуліцаў імёў сілавіка. Цяпер ідэю ухваліла камісія ў справе найменняў пры Менгарвыканкаме. Імя Федосюка хочуць даць праектаванай вуліцы ў новым квартале «Паўночны бераг» паблізу Цнянскага вадасховішча. Ад сёння цягам 2 тыдняў камісія прымае заўвагі і прапановы да гэтага рашэння. Аднак тым, хто будзе выказвацца супраць, прапагандысты ўжо пачалі пагражаць рэпрэсіямі. Федосюк у складзе групы «Альфа» Камітэту дзяржаўнай бяспекі удзельнічаў у затрыманні Андрэя Зельцера, які пачаў адстрэльвацца ад КДБшнікаў і быў забіты агнём у адказ. Пасля трагедыі прайшла хваля затрыманняў за каментары пра гібель Федосюка. У справе асудзілі не менш за 114 чалавек.